Парэжка. Короче, нам сказали так, что нам Ну, стаўка сказать десь не тут. надо, надо понять, что это всё. Это же недавно было уже Советского Союза не было, все было рассекречено. Ну, а мы примерно тогда Горбачевскую перестройку начали. Когда уже все свободнее стали, как церкви открываться, Ну, так уже всё. сегодня можно было про все говорить. разговаривать люди, надежда какая-то появилась опять, что будем себя более-менее людьми чувствовать. Ага. И вот оно так все это. И все равно не получилось людьми себя чувствовать. Да. Это повоевать придется. Їхали, який тут об'єм ґрунту вивернути, Ну да. Да, і який об'єм повинні були люди займати. все верно. Они уже даже рассчитывают даже на то, что Или вот тут. старшее поколение отомрет, забудет. Или вы сюда вот положите. А молодежь уже этим интересоваться ничем не будет. Ну, уже так, такие вот Молодежь мысли. розум. Ну, А опять старшее играет. поколение отомрет, Есть культом потребления. Ты думаешь, идем я мобильник играет, да? Есть. Такое завсёды было. Короче, короче, нам сказали так, что нам Ну, стаўка десь тут. 85-е, там, может, чуть раньше, чуть позже, по 90-е годы. С братом мы в этих краях ходили в грибы. Ну и вот наткнулись на ямы. Тогда не столько было, как вот сейчас нарыто, а таких больших ям было две или три. Вокруг кости, черепа. Ну, в черепах видно отверстие от пуль. Мы в армии служили уже, я с 52 года рождения, уже разбираюсь, что к чему. С братом постарались сгрести в яму. Ну, вернулись, когда домой с грибов, начали рассказывать нашей матери, родной маме, что так и так нашли. Она родом здесь, вот с Боровых, перед рекой раньше деревня была, сейчас объединили. Она, говорит, слышала от старших людей, что здесь где-то расстреливали людей. Узнала, был старичок такой, пошел или в грибы был туда, в то время, до войны, или корову, лошадь искать, я толком не помню. Ну, пошел в лес и слышит, как хлопки все равно. Ну, заинтересовался, начал подходить. Попал на оцепление, выходит, потому что какой-то офицер там или солдат его остановили. Дедушка, здесь не ходи, если не хочешь нажить неприятностей. Ну, он вернулся домой. А все-таки интересно, что там такое. Пошел, увидал захоронение. Ямы вырыты, засыпаны. Ну, Мы, калі тут пабылі, мы паехалі шукаць сведку. І ў вёсцы Хайсы мы знайшлі двух чалавек. Ім ужо за 80 год кожнаму. Яны сказалі, жанчына нам даволі падрабязна распавяла, што у 37-38 годзе прыкладна, кажа, дакладна я ўжо не памятаю, які это год быў, ну але кажа, тут на працягу некалькі гадоў. Тут вазілі з машынамі людзей. Як толькі вечар, так, кажа, і павезлі. Тут забівала менавіта Москва з дапамогай всякіх прыхадняў, чужых людзей. І рабілі это сведама, забівалі не просто там каких-то там кулакоў ці каго, а забівалі беларусаў. І гэта цягнецца да сучасных дзён. Зараз народ забіваецца гідролізным спиртом, з нафтой, который робіцца вот этим вот дешевым вином, і геноцид, і этноцид робіцца. Все это робіцца. Зараз вы можете, паважаны, бачыць, што робіцца з Украінай. Яны напалі і фізічна на Украіну пад выглядам нейкіх тэрарыстаў, ДНРаўцаў. І, І бандераўцаў. і абражаюць іх бандераўцамі, І фашыстамі называюць. Фашыстамі называюць. Хаця яны самі фашысты. Хацелось бы, каб мы заўважылі, што якраз гэта вялікія злачынствы, гэта вялікія войны, такія жахлівыя, крывавыя, якіх не было, так крывавых не было ў гісторыі чалавецтва яшчэ. Ну, можа, столькі чалавецтва не было, столькі людзей. Што яны пачалі адбывацца тады, калі сапраўды і Европа, і гэты свет, ну, пачынаючы ад бальшавіцкага перавароту, а можа, нават не пачынаючы, таму што то адбылося в Европе адыход ад Бога, які ёсць праўдай, які ёсць святлом. Чым далей чалавек адыходзіў ад Бога, тым менш гэты чалавек станавіўся варты. То есть тым менш в нім было праўды і святла. І ўсё, што мы сёння бачым, гэтая цемра, гэта ёсць вынік таго, што Бог оказывается, то есть чалавек оказывается далёкім ад Бога. Здаецца, што вось гэты Бог не патрэбны. Бо людзі самі могуць вырашыць, што і як, прагаласуюць, саберуцца і праўду нейкім чынам абвесціць. Але калі гэтая праўда абвяшчаецца, таксама як і гэта ў свеце робіцца ў цывілізаваным, гінуць таксама людзі. Вось гэтая дэмакратычна так званая абвешчаная праўда. Аборты, эўтаназія, цяпер яшчэ гіне сям'я як такая. У нас она уже давно загінула, эта семья у нашай краіне. Яшчэ савецкая сістэма яе знішчыла. То есть там она заменила собой. Дзяржава павінна была выхоўваць, дзяржава павінна была займацца дзецьмі, то навошта гэтыя бацькі? І все гэта адбываецца тады, калі Бога ніхто не слухае. Бога як бы няма, мы паставілі крыжы, але для шмат каго это сімвалы проста. Нейкія знакі, якія павінны стаяць на могілках. А на самой справе крыж гэта, можна сказаць, інструмент, на якім загінуў Бог і чалавек за нас усіх. І хацелось бы, каб мы, ну, таксама сапраўды не толькі памаліліся, але і пакаяліся за свае грахі і, конечно же, за грахі нашых папярэднікаў. Бо хоць гэта і былі, можа быць, меншасць нашых продкаў, якія рабілі злачынства, але гэта былі таксама нашы продкі. Гэта былі таксама людзі, якія, як цяпер гэты народ, у большасці сваёй, можа, не распазнае, дзе ёсць праўда, але гэта таксама наш народ, за які трэба змагацца, які трэба ўсведамляць і, конечно же, перадусім сказаць ім пра тое, дзе праўда, яна ў Бога. Дзе святло, там, адкуль Бог да нас звяртаецца. Благаслаўлёны Бог наш, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усесвятая Тройца, жалься над намі, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы, Святы, наведай аздараві немачы нашы дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за супакой душаў заснулых слугаў Божых, ахвяраў всіх рэжымаў, якія на бацькаўшчыне нашай пра шмат стагоддзяў панавалі, і за іхні супакой, каб ім былі дараваныя іхнія правіны вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Каб Гасподзь Бог пасяліў душы іх, дзе праведнікі спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Амінь. Освящается, представляется крыж гэта укреплением этой Святой Воды, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. За наступную. Вечная память, вечная.